Ёсць такі вельмі традыцыйны падыход да арыгіналу і перакладу, да разглядання тэксту арыгіналу і перакладу, які, мне здаецца, вельмі патрыархальным. І у ім пераклад і арыгінал з'яўляюцца такімі бінарнымі апазіцыямі, тыпу мужчына, жанчына, белы-чорны, цывілізацыя, варварства, моцны, слабы і гэтак далей, у якім, канешне ж, у арыгіналу, у мужчыны заўсёды ў плюсе, так, а пераклад заўсёды ў мінусе. І нават калі мы размаўляем пра пераклад, калі мы параўноўваем пераклад з арыгіналам, мы ўжываем усе гэтыя патрыархальныя словы. Так? Мы кажам, што пераклад мусіць падпарадкавацца арыгіналу, што ён залежыць ад арыгіналу, што ён верны ці няверны. Так? Заўсёды ёсць сумневы, што пераклад верны, а ён мусіць трымаць вернасць арыгіналу. Вось, калі мы проста паглядзім на нейкі верш, напрыклад, яшчэ перакладу ніякага няма, проста ёсць арыгінал, тэкст. І мы яго можам крытыкаваць, мы можам сказаць, там, вось тут ёсць слабыя нейкія радкі, тут можна яшчэ дадумаць было б, тут не цікава. Але як толькі пачынаем перакладаць, то арыгінал становіцца недакранальным, так, напісаным такім святым духам тэкстам, бо пераклад мусіць захоўваць вернасць нават недахопам арыгіналу, нават памылкам часам, так, памылкам арыгіналу мусіць захоўваць вернасць. І вось такі падыход, яго, канешне ж, чакаюць, сярэднестатычны чытач такога падыхода чакае, так, вернасці і падпарадкавання. Сярэднестатычны, нават больш за сярэднестатычнага рэдактара, мабыць, так, 99,9% рэдактараў чакаюць менавіта такога перакладу. Таму зразумела, чаму перакладчык мусіць так працаваць. Але калі перакладчыца сама паэтка, то вось гэтая апазіцыя, у каго ўлада, хто каму мусіць падпарадкавацца, яна знікае. Або я мушу, як паэтка, як перакладчыца, падпарадкавацца толькі паэзіі, толькі мове, і адказнасць мая не да нейкага чалавека, не да нейкага аўтара, а да таго, каб напісаць добры, цікавы тэкст. І тады, вось, што цікава на практыцы, таму што гэта ўсё бла-бла-бла, але што цікава на практыцы пабачыць, калі так падысці да перакладу, калі перакладаць сябе і сказаць, што я буду пераствараць, я не буду баяцца адыходзіць ад арыгіналу, я не мушу захоўваць вернасць арыгіналу. І што атрымліваецца тады? Атрымліваецца, што наогул гэтае пытанне вернасці адпадае, бо пераклад атрымліваецца лепшы за арыгінал. Вось гэта тое, што заўсёды кажуць, што як чытаць нешта ў перакладзе, гэта заўсёды нешта згубленае, губляецца нешта. У маім вопыце, у маім досведзе пераклад атрымліваецца лепшым за арыгінал па вельмі простай прычыне. Я думаю, Альгер тут са мною будзе згодны. Пераклад становіцца іншай магчымасцю адрэдагаваць свой тэкст, таму што кожны тэкст, кожны верш — гэта такое поле нерэалізаваных яшчэ магчымасцяў моўных, паэтычных. Яго можна дадумваць, дакручваць бясконца. І звычайна перакладчык можа лянуецца, а можа баіцца. Але калі сама паэтка перакладчыца, то я магу дакруціць і дадумаць. І потым тое, што я лічыла арыгіналам, становіцца чарнавіком насамрэч. Бо у маім досведзе я тады, напрыклад, скажем, я перакладала з беларускай на ангельскую. Па-ангельску атрымалася лепш, таму што я дадумала метафору, дакруціла яе. Я вяртаюся да
беларускай версіі, як да чарнавіка, які я зараз так сама адрэдагую. Таму ў адрозненне, напрыклад, ад раману Альгерда, у маіх вершах няма розніцы вялікай паміж беларускай і англамоўнай версіямі, і я іх не лічу перакладамі арыгіналам, бо яны у працэсе, у дыялозе, так? І яны проста версіі аднаго і таго ж верша. Іх можа быць больш, калі б я ведала яшчэ больш моваў, я б і на іншае магла перакласці. Таму арыгінал ён заўсёды нейкі недасягальны, пазамоўны. Таму яны заўсёды мяняюцца месцамі. Арыгінал і пераклад. Падчас такога самаперакладу. І вельмі цяжка сказаць, напрыклад, з маёю 3-й кніжкаю, на якой мове арыгінал, на якой пераклад. Такога няма. Проста гэта кніжка напісаная на 2 мовах. Добрый вечер. Так, мне вельмі спадабалася, што ты, Вальжына, сказала. Тут толькі што гэта было прыгожа, вельмі пераканаўча, і сапраўды, я з тобой шмат тут у чым згодна. Я рыхтавалася. Так само не магчыма. Я не рыхтаваўся, але я скажу, што па-першае, Вальжына ўжыла такое вельмі дзіўнае, цікавае, прыгожае слово сярэднестатычны. Я не ведаю, я думаю, яна мела на ўвазе сярэднестатыстычнага, але сярэднестатычнага гэта таксама мне страшэнна спадабалася. Гэта нейкі статычны чытач. Не хоча думаць. Які не хоча ісці. А нам, я думаю, што кожнаму аўтару патрэбны чытач, які будзе за намі ісці, будзе змяняцца разам з намі і змяняцца разам з нашым тэкстам таксама. Для мяне пытанне самаперакладу гэта, безумоўна, в першую чаргу, гэта пытанне свабоды. Гэта мой тэкст, і я маю права рабіць ўсё, што хачу. І тут я вось часта адказваю на гэтае пытанне пра тое, чаму я кажу, што вот сабакі Европы па-расейску атрымаліся лепшымі, чым па-беларуску. Таму што кніжка, над якой ты працаваў 2 гады, будзе заўсёды лепшая за тую, над якой ты працаваў 1 год. А калі ты папрацуеш яшчэ, то яна зробіцца яшчэ лепшая, яшчэ. То бок самапераклад гэта такая магчымасць для аўтара бясконца працаваць, бясконца ўдасканаліваць свой тэкст. Па шчырасці, я не разумею, калі на самапераклад рэагуюць так балюча. Што тут, скажыце мне з заганнага, калі ты перапісваеш свой тэкст, удасканаліваеш яго і паляпшаеш, калі гэта тэкст твой. Так, тут яшчэ вельмі цікава, што сённяшняя тэма наша, самапераклад, насамрэч жа у Беларусі ўжо існуе такая традыцыя самаперакладу. І праўда, калі мы азірнемся на савецкі час, то некаторыя беларускія празаікі, паэты самі сябе перакладалі на расейскую мову, у іх проста не было іншага шляху, каб выйсці на шырокі прастор. Так, і па сутнасці мы з Вальжынай зусім не першая беларускай літаратуры, хто гэтым займаецца. І што яшчэ? Я ўжо сказаў тут пра свабоду. Так, мой роман «Сабакі Европы», тут ёсць проста рэчы, якія цалкам перапісаныя цэлыя абзацы, цэлыя кавалкі тэксту, а ёсць старонкі, якія абсалютна можна лічыць такім традыцыйным класычным перакладам. Але у «Сабаках» ёсць яшчэ вершы. Вершы такія традыцыйныя, хто чытаў роман, той ведае, але некаторыя вершы тут я пераклаў, то бок гэта класычны, звычайны пераклад, але ў некаторыя вершы я перапісаў цалкам, тут ёсць новыя вершы, то бок я перакладаў не толькі тэкст тут, колькі сам настрой, які мне патрэбны для гэтага роману. Уявіце, што гэта такое, перакладаць настрой, перакладаць думку, не перакладаць тэкст, а перакладаць настрой. Я, мне здаецца, зараз ужо забегу трошки паперод маці нашай. Королева. Так, все, не будешь забегать? Нет. А не будем. Не захотел забегчы. Так. Добра, тады наступнае маё пытанне. Вальжына ўжо крыху гэта закранула. Яна сказала такое, што ейныя вершы гэта версія аднаго верша, і гэта нешта пазамоўнае. Дык вось, наколькі мова нагул вызначае тэму, сюжэт, вобразы,
І хто нагул піша? Ці можна сказати, що вірш пише сама мова, або все-таки пише автор ці авторка? Якось, Альгерд, може ти хочеш? Тобто, может быть, гэта хутчэй бліжэй все-таки да Вальжына, таму што як бы у яе дзве гэтыя беларускія мовы, але я ведаю дакладна, так склаліся абставіны, што Альгерд спрабаваў пісаць і пачынаў пісаць таксама кнігу на рускай мове. Перыядычна парываецца гэта рабіць. Дык вось, якім чынам, может быть, будзе Альгерд, да? Якім чынам вось гэта мова вызначае тэму, сюжэт, вобразы, настрой, як ты сказаў таксама? Ну, напрыклад, што тычыцца гэтага рамана. Калі я пачаў яго перакладаць, то ўжо дзесьці на старонцы на 15 я зразумеў, што тая расійская мова, якой я валодаю, а я добра валодаю расійскай мовай, я яе не забыўся, як высветліваць. Хаця 99% маёй камунікацыі адбываецца па-беларуску, але я чытаю кнігі па-расійску, і расійская мова нікуды не падзелася. Яна тут дзесьці, яна глыбока все роўна жыве, і дзякуй Богу, і няхай жыве. Вось. Я зразумеў, што той расійскай мовы для гэтай кнігі не хопіць. «Сабакі Европы» гэта вельмі менская кніга, гэта вельмі беларускі раман. Гэта раман пра нас тут і цяпер, і заўтра, і паслязаўтра. І таму мне вельмі не хапала вось гэтай беларускай расійскай мовы, скажем, мовы Менску, так? Ніхто не скажа, што мова Менску гэта чыстая расійская мова, што гэта літаратурная расійская мова або размова. Не, это вельмі цікавая з'ява тое, як па-расійску гавораць у Менску. Я вырашыў, натуральна, не слухацца гэтай расійскай мовы, ідэальнай расійскай мовы, і взяць вот менскую расійскую мову і напісаць, перапісаць сабакаў на ёй. Я тут пакідаў яе такой, якой я яе ведаю, в якой я жыву, якой я яе чую. Так? І таму у гэтым сэнсе мова натуральна ўплывала на мяне як на аўтара, як на перастваральніка гэтай кнігі. Але твоё пытанне проста яно ж не толькі пра гэта. Кожны раз, калі ты кажаш пра ўладу мовы, пра тое, як она на нас уплывае, то кожны аўтар, кожны чалавек, які піша, он мусіць уздрыгнуць нервова і адчуць нейкі страх, таму што насамрэч улада мова над намі, яна ж не толькі на гэтым узроўні, яна наогул, яна вельмі глыбока сядзіць. І яна дыктуе нам, як жыць. Я прыхільнік гэтай тэорыі, што мова вызначае нашу свядомасць. І таму гэта кніга фактычна пра тое, як мова вызначае нашу свядомасць, вызначае наш лёс і наше жыццё. Таму уявіце сабе, што на некалькіх узроўнях мне даводзілася тут змагацца з мовай. На ўзроўні літаратурнай мовы, на ўзроўні мовы як феномену, так бы мовіць, і на ўзроўні мовы як уладаркі, мовы дыктатара, так, дыктатаркі. Да. Ось. І таму, скажем, тое, што тут існуе штучная мова Бальбута, напрыклад, і герой гэтай кнігі, яму цесна ў гэтым свеце дзвюх моваў, беларускай і расійскай, або там беларускай, расійскай і трасянкі. Ён хоча чагосьці свайго. Гэта ж таксама ўлада мовы. Як перадаць мову чалавека, які змагаецца з мовамі? Так, які хоча выйсці па-за межы 3-4 моўя. Для гэтага мне трэба было таксама стварыць мову гэтага персанажа. І в гэтым сэнсе як пазбегнуць біяграфічнасці, як задушыць у сабе сваю мову Альгерда Бахарэвіча, як задушыць беларускую, як задушыць расійскую, як вынайсці мову менавіта гэтай кнігі. То бок я сказаў ужо все, но я хочу просто падкрэсліць, што задача не ў тым, каб мову прыдумаць, мову перадаць у тэксце. Задача в тым, каб вынайсці абсалютна штосьці новае. Але у мяне яшчэ пытанне, а вось ты адчуваў нейкі уладу тых, хто расійскай класікі, рускай класікі на цябе, калі ты перакладаў на рускую мову. І тады, может быть, да Вальжына таксама, да? Ты вельмі добра знаёмая з амерыканскай, з англамоўнай, да, традыцыяй?
я зусім хутка, я якраз вернуся цяпер да твайго першага пытання. Для мяне пераклад гэта в першую чаргу гульня. Я лічу сябе вельмі кепскім перакладчыкам. Кожны раз, калі я перакладаю з нямецкай звычайна. Мне хочацца перапісваць аўтара. Это самае жахлівае, што можа адчуць перакладчык. Потому что я бачу, что это кепска, мне хочется, каб это стало лепш. И в гэтым сэнсе гэта гульня, пераклад гэта гульня. І правілы в гэтай гульні усталёўваю я. Вальжына, хто усталёўвае правілы, ты ці мова? Гэта вельмі добрае пытанне. І я яшчэ вельмі рада, што упершыню у мяне крыху іншае меркаванне за Альгерда. Мы звычайна адну песню спяваем. Бо гэтая тэорыя, гэта ідэя, што наш светапогляд вызначаецца нашай мовай, ён, мне здаецца, з аднаго боку вельмі цікавым, прыгожым, з другога боку, і можа гэта такі досвід паэта, ўсё ж такі мне здаецца, што мова гэта сістэма, адзіная сістэма, якая мы маем для нашага самаразумення, для пазнання свету, для апісання свету, але гэта вельмі недасканалая сістэма. Так, і гэта, хутчэй, гэта такі моўны кампраміс, з якім мы жывем, і які мы стварылі, і як бы наш светапогляд, ён і фарміруецца кампрамісам, гэтай вельмі недасканалай сістэмай разумення сябе і рэальнасці. І таму верш «Адкуль ён з мовы» ці «Ад мяне», ён з той прасторы, якая знаходзіцца паміж моваю, мною і рэальнасцю, так, і там вельмі цёмна, і там вельмі страшна, і там дзьмуць вятры, і снег ідзе. І гэта такая стыхія, дзе у нас не хапае ні мовы, ні пачуццяў, і мы толькі можам потым пайсці на гэты кампраміс і ўсё падагнаць пад словы, пад слоўнік. І менавіта таму цудоўная расейская менская мова, таму што расейскай мовы нам тут не хапае, таму і бальбута нам патрэбна, таму што мала ўсяго гэтага, усіх гэтых моваў, якія іх не хапае, яны недасканалыя. І у вершы, у перакладзе заўсёды мусіць быць гэты момант таго, што хацелі сказаць, але не змаглі. Хацелі перакласці, але неперакладальнасць рэальнасці, неперакладальнасць нас, яна у мастацтве ўсюды мусіць быць. І гэты кампраміс наш экзістэнцыйны, але ў перакладзе таксама часам у сярэднестатычным перакладзе гэты кампраміс, бо лепшая паэзія — гэта паэзія шматзначная, гэта паэзія, якую мы адразу не разумеем, часам ніколі не разумеем, але страшна любім менавіта такую паэзію, якую да канца не можам зразумець. І яна сама недагавораная. Недагавораная, так. Але ў перакладзе перакладчыца часта адчувае, што мусіць дагаварыць, дадумаць, мусіць з шматзначнасці выбраць адно значэнне, адзін сэнс. Гэта кампраміс адразу атрымліваецца. А ў аўтара, у паэткі, у яе ўжо таксама быў кампраміс. Бо яе там былі снег і вецер і цемра. А што мы маем? Словы на паперы. А дзе вецер, дзе цемра? Так, гэта ўжо кніжка, гэта ўжо кампраміс. А пераклад яшчэ кампраміс кампрамісу. А ты бы пагадзілася? Я не думаю, што мы з табой былі б вельмі радыя, калі б нашыя перакладчыкі на іншыя мовы бралі і так, ведаеш, перапісывалі нас. Можна скажу, Вальжына дазваляла сабе мяне перакладаеш. Як перакладчыца, але калі свабольная. хтосьці взяў бы і так стаў бы спакойна, вольна
правильно Ну вот расскажи, были люди? Не, я таму на ангельскую мову я перакладаю сябе сама, таму што мой амерыканскі паэт-перакладач, Такі фабрика слёз, так? Так, ён не дапрацоўваў, не дагаворваў, але я гэта зразумела ўжо пасля, так калі начыталася, і некаторыя вершы пераклала сама значна лепш, дакруціла іх. І зараз украінскую кніжку я рабіла з украінскім паэтам Лесиком Панасюком, і бедны Лесик, бо я ж читаю по-украінску, і ён не чакаў, што я буду настолькі кантраляваць працэс яго перакладу і пераствараць, намагацца нешта пераствараць в украінскай мове. Ён казаў: але ў цябе ж не так. А я кажу: ты не хвалюйся, калі мы лепш прыдумаем по-украінску, то я і по-беларуску зменю. Так. Дзякуй. І мы я так само мушу неяк это все асэнсаваць. Але мы мусім рухацца далей, і ты ўжо казала вось пра перакладальнасць нас. І узнікала тут уже такое выраз, што пераклад гэта творчая гульня і так далее. Але ўсё ж таки за перакладам таксама стаіць неабходнасць быць зразуметым. То бок вельмі часта да перакладу нас падштурхоўвае неабходнасць камусьці сябе перакласці. Мы перакладаем таксама не толькі свае тэксты, мы перакладаем сябе як асобу, мы перакладаем свае кантэксты, мы перакладаем сваю культуру на мову іншай культуры. І таму маё наступнае пытанне будзе пра тое, як быць зразумелай або зразумелым, як перакладаць свой досвед. Таму што мы все-таки лічым, мы прывыклі так лічыць, што мы належым да маленькай культуры, таму што мы знаходзімся побач з вялізнай культурай, або ў тваім выпадку таксама ЗША гэта Амерыка гэта вялізная культура, да, амерыканская культура. Якім чынам перакладаць і свой досвед, і свой кантэкст туды пераносіць. І улічваючы все як бы штукі, як быць зразумець, з нашай постсавецкасцю, хоць ты не любіш гэта слово, з гэтым посткаланіяльным кантэксце, так далей, як? Я вельмі рада, што мы зараз будзем пра гэта размаўляць, таму што гэта вельмі важнае пытанне. Мы размаўляем зараз пра творчасць, пра гульню, але ўсё ж такі пераклад гэта палітыка, так? І выбар таго, каго мы перакладаем, гэта палітычны выбар. Выбар таго, як мы будзем перакладаць, гэта палітычны выбар. І асабліва, калі мы маем справу з культурамі. Я не веру ў вялікія і маленькія культуры, але я веру ў культуры імперыялістычныя, так, культуры з каланіяльным мінулым і культуры не імперыялістычныя, без каланіяльнага мінулага. І тут гэта такой вельмі важны баланс, таму што мы насамрэч адчуваем адсюль, што мы мусім сябе тлумачыць, але калі мы сябе тлумачым, у гэты самы момант нас захопліваюць адразу, так? Вось гэтая вялікая імперыялістычная мова, культура, яна нас падмінае пад сябе. Гэта не пераклад адбываецца. Мы думаем, што мы прыйшлі, і мы зараз будзем на тым самым узроўні з іх культурай. А насамрэч мы сталі іх калоніяй, так? Вось гэта кніжка мая, напрыклад, амерыканская, напрыклад, нямецкая. Так? Гэта вось такая маленькая калонія зараз, якую яны сабе там адкрылі. Яны падмялі, яны забралі маю мову, так? Замянілі яе сваёй мовай. І зараз я ўжо сказаць нічога не магу. Усё, бо голас мой мне не належыць, ён ужо ў іншай мове прагучаў і належыць іншай мове. І гэта вось і гэтая ілюзія, што яны пераклалі, яны чытаюць і могуць зразумець. Вось на чытаннях зараз моя місія гэта прыйсці заўсёды ў ЗША і сказаць: нічога вы не разумееце, вось і чытайце колькі хочаце гэтыя пераклады, але гэта не перакладальна, наш досвед вам не перакладальны, але калі ласка, спрабуйце, так? А там сцяг вам у рукі, спрабуйце кожны вечар, але не думайце,
что вы можете нас дзесьці там пакласці ў сябе на палічку з назвай Беларусь і сказаць, ну, все зразумела нам з гэтымі беларусамі. Таму што мы самі сябе не зразумелыя, так? Таму мы тут сядзім, таму ёсць кнігарні, таму што мы самі пра сябе не ведаем і хочам разумець, і чытаем, і ходзім у мастацкую галерэю і глядзім на мастацтва. Мы самі не разумеем, так як нас могуць, чаму нас мусяць думаць, што амерыканцы нас могуць зразумець. Таму гэта важна. Я зараз чытала зімою пра суд над Жаннай д'Арк. Там был вельмі цікавы момант перакладу, бо яна не размаўляла на лаціне і не хацела, каб яе перакладалі. Вось. Яе ж зразумела, што яны б яе ўжо спалілі, гэта ўжо ўсё было вырашана, але трэба было правесці суд. І вось да яе прыставілі перакладчыка. А яна стаіць, і яна ведае, яна хоча быць неперакладальнай для гэтых людзей. Па-першае, яна размаўляе там на сваёй венекюла, на сваёй мове, а яе перакладаюць тады на лаціну, і яна пачынае казаць рэчы, якія не маюць аніякага сэнсу. Так, вось ёй там кажуць, чаму вы зрабілі тое і тое, чаму вы забілі тых і тых, чаму вы там тых звалі сядаць на коней. А яна кажа, там, спытайце ў мяне ў наступную суботу. Так, вось, і усе яе адказы былі такія. І гэта было такая вялікае супраціўленне быць зразумелым, вялікае супраціўленне тлумачыць сябе і быць перакладзеным, так? І вось гэта важны момант для мяне, як для беларускага паэта постсавецкага, быць такой таксама Жаннай д'Арк, так? Тое, што я буду вам адказваць на ваши пытанні, я буду перад вами чытаць, але мусіць быць неперакладальнасць, мусіць быць гэтая дыстанцыя паміж намі. Хороша ты сказала. Так. Я так прыгожа не скажу, напэўна. Ну, па-першае, вось я лічу, што калі мы пераствараем сябе, перакладаем сябе, то гэта ж таксама гэта наша версія уласнай культуры, то бок мы прыдумляем таксама, прыдумляем сваю Беларусь. Самая вялікая памылка, калі мы чытаем перакладныя раманы, напрыклад, то лічыць, што там усё праўда, што краіна, дзе быў напісаны гэты раман, вот там і нават вось такая і ёсць. Мы ніколі не зможам зразумець чужую культуру, чытаючы яе літаратуру, яе паэзію, яе прозу. Вось, мы мусім туды паехаць і там пажыць, і толькі тады мы штосьці зразумеем. Так што расійскі чытач «Сабака в Европе», напрыклад, ён мае справу з прыдуманай мной Беларусю. Ясная рэч, што яна прыдумана таксама на аснове чагосьці, але нічога ён пра Беларусь, дзякуючы гэтаму раману, не даведаецца. Праўды ён не даведаецца. Інфармацыя. Так. Вось. Ну і яшчэ, твоё пытанне страшэнна важнае, страшэнна цікавае. Што тычыцца расійскай вялікай культуры і нашай, так, мы заўжды жывем у суседстве з гэтай вялікай культурай. Гэта дадзенасць. Мы яе змяніць не можам. Ад таго, што ў нас на ўсходзе ёсць вялікая гэтая імперыя расійская, вось, гэта будзе заўсёды ўплываць на все нашы ўчынкі, на нашу палітыку, на наше жыццё. Пакуль тая імперія не разваліцца, то тое, як мы жывем цяпер, будзе залежаць ад расейцаў так ці інакш у той ці іншай ступені. Так? І «Сабакі Европы» па-расейску гэта таксама ёсць такі факт культуры, які паходзіць вось з гэтага становішча, на якога ўплывае гэта становішча. Калі я перапісваў раманы, потым працаваў з рэдактаркай, з выдавецтвам, вось, то я пайшоў на пэўны кампраміс. Некаторыя рэчы я даў выдавецтву змяніць. Вось. Яны сказалі, што проста расійскі чытач не зразумее, пра што там вядзецца. Гэта чыста беларускія рэаліі, і чалавек проста завісне. Я сказаў, давайте зробім каментары, дзе падрабязна патлумачым, што гэта. Сказалі, нет, каментароў ніхто не любіць, ніхто не будзе іх там чытаць. Я таксама іх люблю. Але вот сказалі, што больш чытачоў не. Таму там, дзе мне было важна, каб гэта засталося, паказаць, што гэта менавіта беларускі
роман, а не новая российская книжка про Беларусь. Я был принциповым и сказал, не, вот это мусить застаться. Але там, где правда, ну расейцы вот яны такие, яны про нас не все вот ведают на счастье, да? Вот. То там я пораджаў, что добра, давайте гэта зменим, давайте гэта трэжуем, давайте гэта патлумачым. То бок у гэтым кампрамісе, напэўна, ёсць, ну, напэўна, самая правильная стратегія самоперакладу на расійскую мову. Давайте будем таксама думаць про таго расійскага чытача, каб ён не подвисал. Добра, але твоя кніга гэта калонія, вось як сказала Вальжына, што моя кніга гэта калонія ЗША Германії, або гэта лазутчык. Мне страшно спадабаўся гэты вобраз, я разумею, што Вальжына мае на ўвазе, гэта такая, скажем, бунтоўная калонія, дзе шмат партызанаў. Ну, гэта все-таки партызан, гэта не зусім, гэта все-таки нейкі лазутчык, які тут... Вось ведаеш, што я скажу? Вот, вельмі шмат водгукаў на гэту кніжку в России. Их страшенно забавно все читать. Вот. И там вот ёсць такі настрой, які, можна сказаць, пануе. Вот. Шмат хто з расійскіх чытачоў адчуў укол, что я уколол их на эмоциональное почуттё. Люди сказали, оказывается, у меня есть национальное чувство. И оно было очень сильно ранено. Бо гэта кніжка на мяжы з русафобіяй. Але подумайте самі, як кніжка напісаная па-расейску, на добрай, я лічу, расейскай мове. Як она можа быць русафобскай, калі яна сцвярджае сама собой і развівае расейскую мову, робіць яе яшчэ больш моцнай у Беларусі в тым ліку. Ну, ось так. У мяне вясною быў выступ у Нью-Йорку з маскоўскім паэтам адным, і у нас была вельмі цікавая размова, але раптам у нейкі момант размовы ён нахіліўся да мяне праз іншых паэтаў, якія сядзелі паміж намі, і сказаў: ну, Вальжина, это все понятно, но мы же с тобой один народ. На что я ему сказала: ну, назови одного белорусского письменника. И он так спужаўся, что не змог назвать нават Святлану Алексеевич. И он никого не назвал. Нет. И он спужаўся и сказал: моя бабуля была на по-беларуску. Але я хочу выправіць крыху, бо, конечно, калі я казала, што моя кніжка ў ЗША гэта калонія, ну, гэта я не хочу, каб яна стала калоніяй. Альгерд казаў, што мы тут знаходзімся разам з ім у доўгай традыцыі самаперакладу беларускага. І ў ЗША я знаходжуся ў вельмі доўгай традыцыі не амерыканцаў і не брытанцаў і не белых амерыканцаў і брытанцаў, якія пішуць да цэнтру, але пішуць на сваёй ангельскай мове, нічога ад цэнтральнай ангельскай мове не просячы пры гэтым, так? І гэта, канешне, самыя на сённяшні дзень самыя цікавыя аўтары, якія гэтую мову ламаюць, так? Гэта будуць там і англамоўныя афрыканскія аўтары, і аўтары карыбскага рэгіёну, і азіяты, амерыканцы, якія выкарыстовваюць, і лацінасы, індусы, асабліва ў Англіі, напрыклад, так? Яны пішуць на сваёй ангельскай мове. І гэта такі, як бы яны пачынаюць сваю там маленькую краіну асобна ад імперыі. Гэта незалежнасць. Гэта кніжка ўжо сцяг незалежнасці. Паўстанне калоніі. Вальжына, тады такое пытанне. Вот мы крыху уже пагаварылі пра перакладанне сябе, а давайте звернемся да тых, хто гэтыя кнігі ўспрымае. Твае дзве кнігі, па-першае, гэта такое будзе двухсуставное пытанне. Перш, твои дзве гэтыя кнігі, якія носяць аднолькавую назву: «Музыка для мёртвых» і «У воскреслых». По-ангельску гэта таксама, по-беларуску таксама. Хацела б так назваць какую-то кнігу. Гэта тая самая кніга, ну такое простенькое пытанне, да? І другое, чытачы, амерыканскія чытачы і беларускія чытачы, чым яны розняцца? Як ты бачыш, як ты успрымаеш амерыканскага чытача і чым ён адрозніваецца ад беларускага чытача цяпер? Можа быць, ты бачыш нейкую дынаміку, таму што ты ўжо у беларускай паэзіі даўно.
Да, вось як ты гэта? Але адной нагою так адчуваю. Ну гэта адна і тая ж кніжка, так, нягледзячы на тое, што і што там крыху іншы склад вершаў. Так, таму што некаторыя вершы, якія ўвайшлі ў эпідэмію ружаў, яны войдуць у амерыканскую музыку. Але ж і шмат новых вершаў. Але яна адна па інтанацыі, яна адна па атмасферы, па настрою, па свайму кантэксту і гэтак далей. Я наогул вырасла на вось гэтых усіх савецкіх сабранні сачыненій. Так, і таму я не думаю пра кніжкі, вось пра такія кніжкі як асобныя кніжкі. Яны ў мяне ўсё сабранне сачыненій, але чамусьці надрукавана скарочаным варыянтам. Так? І таму я пішу адну вялікую кніжку. Я пра гэта думаю так. Я пішу адну вялікую кніжку і пішу яе на 2 мовах. Чаму не? Таму што гэта ўсё роўна такая немагчымасць знайсці словы. Гэта і там шукаем словы, і разам, можа, яно складзецца ў нешта. Так, у Вальтера Беньяміна, які пісаў пра пераклад, пра чыстую мову, якая нам ужо зараз недасягальная. І ён казаў, што толькі вось паміж мовамі, калі мы рухаемся паміж мовамі, мы крыху можам пабачыць гэтае зянне чыстай сапраўднай мовы, якая па-за словамі, па-за моваю, па-за вербальным. Таму вось калі я паміж гэтай ангельскай і беларускай мовай жыву і туды-сюды там скачу, мне здаецца, нешта там улоўліваецца. Вось у гэтым бязмоўі невербальным, у гэтым нечым, у гэтай цемры нейкая форма там. Але гэта ілюзія, канешне, але я на гэта спадзяюся. Што да чытача, амерыканскі чытач вельмі уважлівы і працуе галавою, калі чытае. Бо у амерыканцаў вельмі сур'ёзная практыка чытання паэзіі мадэрнізму іх. Іх першая палова 20-го стагоддзя гэта вельмі складаная паэзія, да якой трэба быць падрыхтаваным. Так? Немагчыма там адкрыць кніжку Одена альбо Эзры Паунда і чытаць яе, нібы гэта энцыклапедыя амерыканскага жыцця. Так, гэта так не счытваецца. Да гэтага трэба быць падрыхтаваным, гэта трэба разумець, з гэтым трэба сядаць і працаваць шмат галавою, бо паэт не разжоўвае і не ідзе да чытача, не стаіць тварам у твар. Таму амерыканскі чытач прызвычаены да таго, што калі мы берем кніжку паэзіі, то мы мусім працаваць. Мы мусім думаць шмат галавою. Гэта будзе не серыяльчык увечары паглядзець. Так, бо серыяльчык увечары гэта для адпачынку мазгоў. А кніжку паэзіі чытаць гэта праца. Так, таму так мала людзей чытае добрую паэзію. Таму што гэта праца, у нас ужо ёсць дзённая праца. Шмат каго з нас. Мы працуем цэлы дзень, і мы прыходзім вечары з працы, і мы хочам выпіць віна і паглядзець серыяльчык, бо мы стаміліся, мы стомленыя. Так, і вось знайсці час, сесці і сказаць, зараз я буду працаваць галавою. Зараз я скажу, што ўсё маё вось гэта штодзённае жыццё гэта моўны кампраміс. І я разбяруся з усімі тымі моментамі, дзе я зрабіў кампраміс з разуменнем сябе і іншых, і рэчаіснасці. Я зараз усё буду дадумваць. Я зараз буду жыць у шматзначнасці. Гэта ж колькі трэба мець энергіі і часу, так, і там... Таму на гэта не шмат хто на гэта пойдзе і здатны. Але прынамсі амерыканскі чытач да гэтага гатовы. І ты казалі, што цяпер у апошнім часам з прыходам Трампа да ўлады, то бок цікавасць да паэзіі ўзрасла. То бок паэзія гэта такі палітычныя
вельмі палітычна Так, потому что паэзія гэта альтэрнатыўная мова. Паэзія дае нам альтэрнатыўную мову. Калі мы разумеем, што гэтая сацыяльна-палітычная мова, яна, па-першае, яна вельмі уплывае. Мова Трампа вельмі уплывае на тое, як мы размаўляем і думаем у ЗША. Я не гляджу навіны, вось дзесьці там пабачу, крыху па радыё, нешта пачую, але я вось магу злавіць сабе на тым, што я размаўляю трампаўскімі сінтактычнымі канструкцыямі, напрыклад. Таму што гэтая палітычная мова, яна ўсюды, яна адразу як вірус пранікае ў галаву. І гэта разумеюць людзі, так? І таму так да паэзіі ўсе павярнуліся. І паэзія вялікі ўсплеск, і людзі шукаюць альтэрнатыўную мову, іншую мову, якая разбурыць гэтыя палітычныя клішэ ў галаве і дасць мазгам падыхаць крыху, так? Свабодаю. Альгерд, твоя «Собаки Европы». Мне кажется, что мы крыху поговорили про то, наколькі гэта падобныя две книги, да? Ці одной породы собаки. Вальжина прочитала гэта пытанне, вельмі спужалась. У цябе ці одной породы собаки, па-першае, і ці одной породы чытачы гэтых романаў. Наколькі яны адрозніваюцца, якія ў цябе ўражанні? Ну, відаць... І можна яшчэ таксама пытанне, пра якога чытача ты думаў наагул перакладаючы. Што гэта за рускамоўны чытач? Гэта беларускі рускамоўны чытач, гэта расійскі чытач, гэта, магчыма, замежныя перакладчыкі або людзі, якія чытаюць, якія жывуць за мяжой или чытаюць па-руску, таму што знайсці тых, хто чытае па-беларуску, конечно, даволі складана. Хто гэта таксама? То бок это ўжо трохсаставное. Так, трохсаставное. Як это все утрымаць у галаве? Ну, першае пытанне. Тут адказ будзе простым, напэўна, будзе супадаць з Вальжынінам абсалютна. Інтанацыйна, там, вось, стылістычна. Гэта тая самая кніга, проста перапісаная, яна лепш напісаная. Над ёй больш працавалі. Але па сутнасці сюжэт, праблемы, героі, все таямніцы, загадкі, все это засталося в расійскіх собаках. Для тых, хто людзей, якія б сказалі, вот Альгерд, парай, што лепш прачытаць, гэта ці гэта, я б сказаў бы, напэўна, вось гэта. Гэта кніга зроблена лепш. Ну, гэта што да першага пытання. Што да чытачоў? Расія, як мы ведаем, все гэта вельмі літаратурная краіна, з вялізнай, вельмі багатай літаратурнай традыцыяй. Людзі ў Расіі, яны чытачы спрактыкаваныя, яны таксама жывуць у гэтым з маленства, сярод вялікіх пісьменнікаў, вядомых усяму свету, сярод іх тэкстаў, в іхным свеце трошачкі. І таму з імі, напэўна, складаней. Я цікаўлюся тым, што пішуць расійскія чытачы пра сабакаў. Быў такі перыяд, калі водгукаў было шмат, цяпер іх стала менш, хаця лета, напэўна, таксама людзям не да кніжак, магчыма, вось. Але што мне спадабалася ў расійскіх чытачах? Спачатку тое, што мне спадабалася. Значна больш водгукаў менавіта пра сам тэкст. То бок людзі лепш, чым у нас, здольныя разважаць пра літаратуру, а не пра асобу аўтара. У нас ёсць выдатныя чытачы, і я сваіх чытачоў люблю, іх не шмат, затое яны сапраўдныя, я не стамляюся паўтараць пра гэта в інтэрв'ю, але, напрыклад, у нас все-таки, калі браць у сярэднім, то людзі, калі ім спадабаецца кніжка, яны прамаўчаць, хутчэй за ўсё, калі ім не спадабаецца кніжка, яны яе абасруць. І хутчэй за ўсё яны все-таки скажуць нешта пра аўтара. Тое, які ён чалавек, якім жыццём ён жыве, што ў ім кепскага, што ў ім добрага, як ён выглядае, там, так. А там все-таки больш прэтэкст. Там людзі жывуць з пэўнай маніяй велічы, нават самыя звычайныя чытачы з нейкай маніяй велічы, адчуваюць сваю прыналежнасць да чытачоў расійскай літаратуры. У свеце гэта штосьці ды значыць. Калі расійскія людзі прыязджаюць з мяжу і пачынаюць размаўляць пра літаратуру, ім скажуць, ну, гэта ж вы ж з краіны Гоголя, Дастаевскага, Толстога. Калі беларус прыедзе за мяжу, тут нават Алексеевич не кожны вспомніць. Вось. У гэтым пляне з расейцамі цікавей чытаць. Вось, водгукаў значна больш, вельмі шмат блогераў там пішуць пра літаратуру, і кніжка неяк на слуху.
Што яшчэ сказаць, мне падабаецца сур'ёзнае стаўленне да літаратуры, вельмі патрабавальны чытач. Чаму на мяне вельмі добра паўплываў выхад кніжкі ў Расіі? Таму што для мяне таксама час ад часу, я думаю, не толькі для мяне, для беларускіх аўтараў паўстае такое гадзенькае пытанне, як бы, а можа быць, я штосьці значу толькі ў гэтым лякальным, нацыянальным кантэксце. Можа быць, на што большае не здо... Эта кніжка, в прынцыпе, доказ тваёй прафесійнасці, доказ таго, што ты штосьці значыш не толькі у сябе дома, а наогул у іншай культуры таксама. Што мне не падабаецца в расійскім чытачы, в расійскіх крытыках, в іх водгуках, гэта найперш, гэта стаўленне да нас такое звысока, такое нейкае здзіўленне, такое, видите, вот не ждал я, да, что этих белорусов какой-то интересный романчик там, что от них там чакать было, вот, что и вот у них вот такое пишут, вот, и когда нават критики про это пишут, от нас чакается некий реализм, от нас чакается некая скарга вечная, а тут бац, и вот какая-то магія, тут нейкі постмодернізм, гульні, повна свобода і нават трусафобія яшчэ. І таму вось гэта, што ты людзям скажаш на гэта, што? Мне вельмі хочацца, каб нас таксама прымалі як чэхаў, як палякаў, як немцаў у Расіі. Бо перад імі ёсць замежны раман. Замежны раман перакладзены на расійскую мову. Калі ласка, так да яго і стаўцеся, да замежнай кніжкі. Але все роўна, калі яны чытаюць, яны адчуваюць, што это все-таки вот іх, беларусы гэта іхнае. Мы іх любім, яны мусяць быць паслухмяныя і такімі, якімі мы іх уяўляем, не выходзіць за межы нашага вобразу беларуса. Вось так. У нас тут уже час ідзе, а у мяне яшчэ пытанняў, конечно, шмат. Ты хочаш пагаварыць пра рэдактара? Я, калі коротко, я працаваў з рэдактаркай Алай Гладковай, і я недзе процентаў у 50 з ёй пагадзіўся, з яе праўкамі. Там, скажем, былі такія рэчы, як у мяне там ёсць прымаўка хіцер-зміцер, вядомая кожнаму беларускамоўнаму чалавеку. Он сказал, што хіцер-зміцер это ніхто не зразумее, трэба забыць хитрый Дмитрий. Я сказал, нет, поважанная Алла, вот все-таки давайте покинем хитер-змитер, бо день отбывается в Беларуси, и хитрый Дмитрий у нас никто не кажет. Вот. На таким узроўні я стоял за свое. Я там покидал цитаты з беларускіх твораў, это ж таксама в романе шмат цитатаў, алюзій, калі гэта по-беларуску, я просіў, давайте покинем по-беларуску и все. И не будем менять. Но я уже сказал, калі редакторка мне тлумачила, Альер, просто в России про гэта никто не ведае. Гэта ведаеце толькі вы, и все. Я тады пагаджаўся, давайте гэта патлумачым, або гэта прыбярэм, або гэта ж неяк змякчым, неяк разжуем. І яшчэ цікавы момант пра расійскага чытача Бальбута. Гэта мова, якая ўжо згадвалася, то бок цябе папрасілі перакласці тое, што ты верыў беларускага чытача, што беларускамоўны чытач сам прачытае некалькі сторонак на Бальбуце, а ў Расіі цябе... Так, выдавец Борис Пастернак з выдавецтва «Время» сказал мне, Альгерд, раздел на Бальбуте треба перакласці на расійскую мову. Хочешь или нет? Ніводзін, он сказал, ніводзін расеец не стане сидеть и перекладать с Бальбуты, крестаться слоўнікам и ёсць у конце книги грамматикой, то бок вучыць твою Бальбуту специально для того, как это прочитать. Переклади. В этом сенсе я его послухал, я пошел на сустрэч. Я скористаюся трошечки нашей сегодняшней дискуссии. Недавно в Фейсбуку я натрапил на такую гутарку, вельми оживленную, на повышенных тонах, крыўлівую такую, на конт того, кто написал аннотацию до этой книжки. Так вот скажу одразу, аннотацию написал не я. Калі сярод вас есть люди, якія удзельнічалі в этой фейсбучной размове, то, калі ласка, ведаеце, я написал не я. И до моей французской книжки аннотацию писал не я, и до моих польских книжек писал не я, и до моей немецкой книжки аннотацию писал не я. Аннотацию пишет выдавец. И выдавец, пишучи аннотацию, и он кируется все-таки, як лепш написать, как зацікавить людей. И выдавец российских собаков написал аннотацию для расейцев. Магчыма, для белорусов она выглядает дивновато.
Там есть про счастливо двуязычного автора. То бок я правда счастливый, что я двухмовный, але я был бы я 6 счастливейший, коли б я был 10-мовный, або 15-мовным, и разважать про счастье автора в аннотации, это, конечно, довольно смело. Але, ну, так. Вальжина, ти хочеш розказати про свій досвід праці? Тепер ти працюєш, так, зі своїм американським редактором над новою книгою? Ну так, може, вельмі каратенька, бо нічого цікавого особливо, але я зараз моя третя кніжка виходить у іншому видавецтве, не ў тым, дзе выйшлі дзве першыя кніжкі. Гэта выдавецтва новае, гэта вельмі буйное выдавецтва. І гэта вельмі вядомы рэдактар, і гэта такая для мяне вялікая прывілегія з ім працаваць і паглядзець, як ён працуе. Але ну вось кантракт на кніжку мы падпісалі год назад. Може, я про такі нейкі тэхнічныя рэчы раскажу. Так, бо кантракт мы падпісалі год назад, і кніжка вось выйдзе ў 2020 годзе. Так доўга рыхтуецца амерыканская паэтычная кніжка. Спачатку мы яе чытаем з рэдактарам, ён мне дае вельмі шмат прасторы, ён шмат маўчыць. Ён хоча, каб я сама ўсё дадумвала, і гэта вось дакручвала, дадумвала. А потым з кніжкай будзе працаваць копі-эдітар. Гэта будзе такі іншы рэдактар, які, напрыклад, знойдзе аднолькавыя сінтаксічныя канструкцыі ў розных вершах і скажа: ты тут паставіла коску, а там не. Так, ён праверыць усе геаграфічныя там назвы нейкія, усе факты, і ўсё гэта праверыцца. Напрыклад, у вершы, якія зараз сёння вам прынесла пачытаць, там Мадонна Рафаэля, і вось я думаю, што мой ужо копі-эдітар дзесьці пойдзе глядзець па апісанню і зразумее, што насамрэч там Мадонна Леонарда, але ў верш мне клалася лепш Рафаэль. Вось, і я ўжо ведаю, што мне гэта скажуць. Потым там ёсць у вершы вельмі добрым, доўгім і добрым. Там ёсць такія дрэвы ў Рыме, якія без скуры. І там я іх назвала таполі, але я ведаю, што яны не таполі. І таму я таксама ведаю, што гэта ў мяне будзе размова пра гэта. Вось будзе такі чалавек, які так будзе вычытваць кніжку. Гэта абсалютна не творчыя пытанні, якія ўзнікнуць, а як бы ведаеце, што вы называеце гэта дрэва неправільна, так? І я буду казаць, я ведаю, так. І гэтак далей. А потым кніжка рассылаецца да крытыкаў яшчэ да таго, як яна выйшла. Бо калі яна выйшла, гэта ўжо запозна. Так, і таму крытыкі ўжо прачыталі кніжку да выхаду, і яна ўжо мусіць нават, калі мы вельмі молімся, боженькі, то гэта вельмі добрыя часопісы. Напрыклад, часопіс усіх бібліятэкараў, бо паставіць там зорачку, як да маёй першай амерыканскай кніжкі, гэта значыць, што ўсе бібліятэкі США яе замовяць. Так, і яны напішуць гэтыя рэцэнзіі, і рэцэнзіі выйдуць яшчэ да выхаду кніжкі, і будуць гэтыя замовы яшчэ да таго, як кніжка выйшла. Так, а потым выкладчыкі, таму што сучасная паэзія шмат дзе выкладаецца, і ў школах, і ў універсітэтах. Яны таксама глядзяць, што выходзіць і замаўляюць кніжку. Напрыклад, я буду выкладаць увосень, і я яшчэ не вырашыла, што я буду выкладаць, таму што я чакаю паглядзець, што выйдзе, так, і буду выкладаць зусім новую паэзію, якую саму я яшчэ не буду ведаць гэтых кніжак, але мы іх новыя ўсе закупім разам са студэнтамі і будзем разам чытаць і абмяркоўваць, і будзем бачыць, як з'яўляецца крытыка у гэты самы час, як выйшла кніжка, і інтэрв'ю паўсюль, і ім падасца, што ўсе паўсюль размаўляюць пра гэтыя кніжкі, якія яны чытаюць. І гэта такая цудоўная ілюзія для іх. Мы чытаем пра кніжку, пра якую размаўляюць усе і пра якую пішуць усе. Счастливые люди вы. А теперь я думаю, что мы уже перейдем до читання крыху, так? А я попросила наших гостей сегодня прочитать у когось урывки, у когось целые верши. Не ў арыгінале, ў перакладзе, скажем так, на двух мовах, так? І, может быть, пракаментаваць гэта, так як яны гэта бачаць, што аднолькавае, што іншае, гэтак далей. Вальжына, ты пачнеш, так? Добра.
Я пачну з урыўку. Так, з урыўку, які мне Юля папрасіла прачытаць. Гэта апошні з 12 частак доўгага вершу, які называецца «Спроба радаводу». І выбрала яна яго таму, што гэта, я яго спяваю звычайна Ну, ты крыху. больш прачытаеш, я яго весь назваю Косці. Так, і я яго крыху, ён спяваецца, і таму тут можа быць цікавае пытанне, як гэта перакладаецца на ангельскую мову, бо, мне здаецца, пераклалася добра. Там таксама у беларускай мове, канешне, ёсць неверагодныя гукі, нашыя ж і ш, і дз, і дж, і гэта гукі вельмі моцныя, і гэта зробленыя для паэтаў, імі трэба карыстацца гэтымі ч усялякімі. Вось. А у ангельскай мове гэта можна замяняць бр, тр, др, гэтым р, і звонкімі гукамі. А таксама, што ангельская мова мае супраць беларускай, гэта вельмі кароткія словы. І таму вось, дзе мы можам біць гэтымі глухімі, прыгожымі гукамі, яны могуць біць аднаскладовымі словамі, бо ў іх неверагодная колькасць аднаскладовых словаў, і можна пісаць паэзію аднымі аднаскладовымі словамі, якія, канешне, проста як камні, як пляўкі, такія плявухі, як захочаце, пацалункі. Так, і гэта адзін рух. Ну вось, і тады я прачытаю вам на 2 мовах. Прыбяры свае косці ў косы магіл, лес. Прыбяры свае косці ў косы магіл, яр. Прыбяры свае косці ў косы магіл, абшар. Прыбяры свае косці ў косы магіл, бор. Прыбяры магілы ў косы касцей, імшара. Прыбяры магілы ў косы касцей, хваля. Прыбяры магілы ў косы касцей, далеч. Прыбяры магілы ў косы касцей, здань. Пальцамі зрубамі запляці косці ў косы, нягрубымі запляці косці ў косы, нягрэбуй, запляці косці ў косы. Пальцамі грэбнямі запляці косці ў апошнія косы, у лесе яры, амшары, імшары. Гэта замова, так. Замову мы мусім не мець перакладу для яго. Але мне шанцуе, таму што косці, косы, магілы, гэта bones, braids, graves. Няма чаго перакладаць. Put your bones into braids of graves, woods. Put your bones into braids of graves, ravines. Put your bones into braids of graves, fields. Put your bones into braids of graves, swamps. Put your graves into braids of bones, mother. Put your graves into braids of bones, moth. Put your graves into braids of bones, ghost. Put your graves into braids of bones, guest. Braid your bones neatly, braid your bones bravely, finger comb your bones into neat braids in our woods, ravines, fields, swamps. Ну і один яшчэ верш. Разумею мяне як па-ангельску, калі я чытаю. Трэба чытаць па-ангельску ці не? Трэба. Цікава? Тады я адзін прачытаю апошні верш на 2 мовах. Ну, может быть, яшчэ. Апошні, бо ён доўгі. Так. Але цікава можа будзе таму, што ён называецца аўтапартрэт на праспекце газеты «Праўда». Так, і там вельмі шмат вось беларускага кантэксту, беларускіх рэалій. Там беларуская школа, савецкая школа, беларуская зіма, там імперыя развальваецца, так. Там нашыя жалезныя рэлі ў дварах у мікрараёне. Гэта такой мікрараённы школьны верш. Вось. І таму цікава можа быць, як ён гучыць па-ангельску. Таму што па-ангельску ён, мне здаецца, нармальна пераклаўся, ён зразумелы. Таму што, напрыклад, слова «правда» амерыканцы разумеюць. Так? Гэта з той жа оперы, што і «Перестройка». Спутник. І «Спутник», так. І «Путін». Так, гэта неперакладальныя словы.
Вось. Ну і так, давайте гэты я прачытаю спачатку па-ангельску, каб вы яго так можа на паўз зразумелі, а потым па-беларуску. Self-portrait with Madonna on Pravda Avenue. І гэта той верш, дзе Рафаэлева Мадонна, якая насамрэч, канешне, Мадонна Літа Леонарда. Whose mouth did you take me right out from? The mouth of the street, named after the mouthpiece of propaganda. Of the empire's fall I heard on the radio, while waiting for weather forecast. Swings became guillotines. In the fluorescent classroom, pubescent critics presided over a teacher who wrote on the blackboard with a tiny piece of a human bone. In that starched light, she blinded our acned faces with Raphael's Madonna. We knew her bleached skin by the smell, corridors disinfected with chlorine daily to cover the reek of urine and sweat. Chlorine, opium of the pupils, granted us purity, absolution of sins of our grandfathers whose heroic deeds festered under torn book covers. Public buses dug through the dark like hormonal moles. Her docile features didn't seem beautiful. Like hush money, she was handing the child a breast. The breast formed a kind of courtyard between their bodies. What was his suffering to us? The child held on to the breast so as not to Humpty Dumpty into the classroom where chlorine long ago replaced speech. In tiny offices reeking of glue, bureaucrats picked their teeth in search for a proper certificate to record this strange birth. A shot of snow in the blood-thick dark. Swings became guillotines, the city of iron and irony. The empire fell, then the snow fell, then the mother ripped her dress and produced a breast ripe with 30 silver droplets of milk. In this starched light, on Madonna's chest, the child already looked crucified. The nail head of the nipple next to his little fist. The art teacher looked starved. She despised us, as did the star as it stared down in judgment. She said, "Go." Like a worm, her thin mouth tried to bury itself under her skin as she spoke. A city of iron and irony, a nest of snow larvae, my city. Each snow maggot I kiss. The mouth of Pravda Avenue I kiss. I kiss each radio announcer on the mouth. I kiss each radio announcer on her iron mouth. History waits as we kiss. І зараз варыянт іншы. Альгерд казаў, што, канешне, мы ж не словы перакладаем, калі перакладаем, бо сэнс слова гэта толькі яго адзін з элементаў, там шмат чаго ў слове, акрамя яго слоўнікавага сэнсу, і верш не ў словах, а ў інтанацыі, так, у стылістыцы, у злосці, у напружанасці, у драме, якая там знаходзіцца. Ну, аўтапартрэт з Мадоннай на праспекце газеты «Праўда». З чыйго языка ты зняла мяне? З вусця вуліцы, названай у гонар голасу прапаганды. Пра падзенне імперыі я пачула па радыё, калі чакала на прагноз надвор'я. Арэлі сталі гільяцінамі. У флюорэсцэнтных класах пубертатныя суддзі старшынявалі над настаўніцай, якая пісала на дошцы кавалачкам чалавечай косткі. У накрухмаленым зімовым святле яна асляпіла нашы прышчавыя твары Мадонны і Рафаэля. Мы пазналі яе выбеленую скуру па паху. Калідоры дэзінфікавалі хлёркай штодня, каб схаваць смурод мачы і поту. Хлёрка – опіум для вучняў, ачышчала нас ад грахоў нашых дзядоў, чые геройскія подзвігі гнаіліся пад надарванымі вокладкамі. Аўтобусы урываліся ў цемру, як гарманальныя краты. Яе паслухмяныя рысы не здаваліся нам прыгожымі. Як хабар яна працягвала дзіцяці грудзь. Яе грудзь утварала дворык паміж іх целамі. Што былі яго пакуты нам?
Дзіця трымалася за грудь, каб не зваліцца ў клас, дзе хлёрка даўно замяніла мову. У кабінетах, дзе пахне клеем, бюракраты калупаліся ў зубах у пошуку патрэбнага бланку для гэтага дзіўнага нараджэння. Ін'екцыя снегу ў вены ночы, арэліі сталі гільяцінамі, горад ран і іроній. Упала імперыя, потым выпаў снег, потым маці разадрала сукенку і дастала грудь, поўную 30 срэбных кропель малака. У накрухмаленым святле на грудях Мадонны дзіця здавалася ўжо загадзя распятым. Цвік смочкі каля яго кулачку. Настаўніца сусветнага мастацтву знемагала. Яна не магла нас трываць, як, дарэчы, і зорка, што глядзела на нас асуджальна. Яна сказала: «Сыходзьце». Як чарвяк, яе тонкія вусны хацелі зарыцца пад скуру. Горад раны іроніі, гняздо снежнай лярвы, мой горад. Кожную снежную лічынку я цалую. Вусце праспекта Праўда я цалую. Я цалую кожную радыёдыктарку у вусны. Я цалую кожную радыёдыктарку ў яе жалезныя вусны. Гісторыя чакае, пакуль мы цалуемся. Дякую, гэта была Вальжына Морт. Альгерд Бахарэвіч, што ты вам Так, я калі ішоў сюды, я думаў пачытаць кавалак прозы, пачатак сабаку па-беларуску, кавалак па-расейску, паказаць, як я гэта зрабіў. Моя цудоўная закладачка. Але зараз у нас часу ўжо мала, я вырашыў, што я проста прачытаю вам пераклад верша памяці інжынера Гарына на расейскую, тое, як гэта зрабіў я. І я лічу, што гэтага хопіць. Адразу скажу, па-першае, што мне самому больш падабаецца паэзія, якую піша Вальжына, якую піша Юля. Вось. Але вот герой гэтай кнігі, Олег Олегович і іншыя паэты, яны вот любяць рыфмаваную паэзію. А мы таксама любім. Ну, гэта верш будзе ў рыфму. І трошкі пра тое, пра што гэты верш. Гэта верш пра стан, чалавечы стан, пра стан чалавека, які піша, які чытае, пісьменніка, паэта, чытача, які зняверыўся раптам у тым, што гэта камусьці патрэбна, тое, чым ён жыве, чым ён займаецца. Так, і выбачаюся за сваю расійскую мову, за вымаўленне, за акцент, за все. Не смейтесь. Памяти инженера Гарина. Когда-то мастер ворожбы, ни с кем я больше не враждую. Мне должность бы, мне службу бы. Плевать кому и где, любую. Зарплата, офис у метро, гулять по кладбищам Монтрё и Праде, Цюриха, Парижа и в Минске можно. Этих книжек обложками в заду вагонном свети, пока еще законно перечитать Улисс до корки. И на ковер, и на планерке ходи всегда с одной улыбкой, а прежнего себя ошибкой считай и не переживай. И о себе не возомни, читай чужое, будь критичен, от гениев в их шее птичьи. Гони, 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 от них больных и неприличных, от букв их тонких и двуличных, пиздострадания одни. Они все умерли давно. Перечитай, если приспичит, но самому запрещено. Вот корешки любимых книг, удавленных и удивленных. Они не верят, что от них читатель, верный их ребенок, сбежать способен в этот ад с его дурацкой перспективой, с его нормальностью красивой. Как это страшно, если книги тебе в глаза с утра глядят и осуждающе молчат. В обложках книг горит гордыня, а завтра телефон поднимет, будильник трубку в злости кинет. Служить, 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 служить! Ты просто начитался книг, иди и вырви этот клык. На блес оближь, нож оближи. Служи, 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 служи! Но не уходит запах тлена из однокомнатной норы, одетый в пыль, вцепившись в стены, стоят все книжные вселенной, молчат все книжные вселенной, кричат все книжные вселенной и новой требуют игры.
А ты, заждавшийся наград, уставший жить, работник хренов и бывший член различных пенов, хватаешь книжку наугад. Орет твой разум и сыпоет. Хватай скорей гиперболоид, поэт, писатель, психопат. Гори вы гаром, гаром, гаром. Я вспомнил. Гарин, Гарин, Гарин. Маньяк, диктатор, инженер. 80-е, торшер. Вот ногу за ногу забросив, лежит подросток и не просит ни есть, ни спать. Не может мальчик глаз зеленых, астигматизмом подведенных от новой книжки оторвать. Под завывание минской стужи до утреннего забытия, а папа служит, мама служит, народ огромный верно служит своим богам, своим чертям. Подумаешь, какой-то Гарин, пора читать о тайнах спален, о тех, кто был в сражениях славен. Ты лучший, добрый, не такой. Затекший, поведя рукой и книгу прислонив к колену, я чувствовал, как постепенно гордыня разбухала вена. Я уже знал, кто мой герой, а ночь кончалась так мгновенно. Был завтрак, как немая сцена, портфель, пакет с обувкой сменной, и Гарин режет в животе, воняет кровью в душном классе. Вся жизнь пока еще в запасе, и борщ холодный на плите. Я помню школу, всю в тумане, над партами, как над гробами, плывет лицо белорусицы. В те дни над теми шабанами пылал костер моих амбиций, как солнце, как багряный галстук, как третий и последний Рим. Как я над вами издевался, как верил, что непобедим. Гори вы гаром, гаром, гаром. Я вырасту таким, как Гарин, Махно, Айвенго, вечный жид. Я в мыслях жарил, мстил и жарил. Я был один на этом шаре. Я понял, как здесь нужно жить. Водить лучом своим смертельным по их фальшивой темноте. И их смеющаяся бельма жечь и не думать, те, не те. Всех этих самозваных гуру, их мелкие полуслова, лакеев их и балагуров, все сказанное ими с дуру, жечь, не жалея вещества, и мстить им за литературу, завоевать их мир поганый и доказать, что все не так, что их дворцы, короны, храмы — пустяк, игрушка для луча. Я здесь, встречайте палача. У старых мастеров учиться искусству тонкой ворожбы, чтоб на последней на странице никто не понял, что за птица ты был. Дякую. Дякую, великий Альберт. Може, ти хочеш щось коментувати, як это переклад? Буде просто Я единое, что только могу, это прочитать его по-белорусски. Хочеш? Ну, я просто максимум некалькі літерально. Хотя, коли вы хочете, коли есть шанс, то я могу почитать еще целком по-белорусски. Может быть, не знаю, может быть, я просто сопсую ураження для того віршу. Ну, можна кришечку. Ті вже питання дома. Ніякої болі і ворожби. Больше не пишу, не ворогую. Мне працу бы, мне службу бы. Плевать, кому іде, любую. Найлепш по лінії метро. Наведваць могілки в Монтро, Парижі, Цюриху і Празі не цяжка й тут. У кожному разі на тракторным і на аўтазе перачытаць уліс па сказе «Іст гуд». І ў вагонным цёмным задзе чуць мёртвых галасоў суладдзя зусім не горшая з пакут. Ніякай болей варажбы, чытаць чужое ды паціху, не давяраць старому псіху, што літарак насыпаў крыху на мокры бок тваіх павек. Пісаць? Забудь дурное ліха, цяпер ты вольны чалавек. Але ў спінах тысяч кніг чуваць няўхвальнае здзіўленне, і вось аднойчы шэрым ценем ты прабіраешся між іх і думаеш, што на буккроссінг аддаць бы сотень 7 ці 8, а ў спінах кніг гарыць гардыня, і заўтра тэлефон падыме, будильнік злосна трубку кіне, служыць, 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 пісаць самому гэта выклік, пайдзі і вырві тыя іклы, ніякай болей варажбы, служы, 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 служы. Дякую, вялікі Альберт. У нас, можа быць, літаральна ёсць некалькі хвілінаў, калі вы хочаце задаць нейкае пытанне. Так, спадарня Марина? Так. Саш, не задашь. Шмат. Я хочу запытаться, вот мы говорили про блогеров, рускомовных, маем на увазе, да? Як яны ставіліся да рускай мовы менавіта вашай, ці нашай беларускай, рускі варыянт нашай менскай мовы?
так. Ці було ж нечто про это в коментарях. Значить, Я не читала. прикладна полова водгукаў, ось, яна мае ў сабе словы про тое, што роман написан отличным русским языком, таким, да, Короче, брать не надо. красивым, так. Но были такие отгуки, что там люди пишут, ну, полный бред, там, бредятина, прям просто там. Але, вот как раз таки про мову, я памятаю отгук зусім недавний, где, ну, написано так, ну вот, писать-то он умеет, и слова-то он расставляет гениально, но ему не о чем сказать. Почитать-то можно, хорошо она написана, но для чего? А коли не упевнені, правда, Так, такі речі так, вельми так. Вони ж ведають, а ми ні. Не, яны все ведуць. Дякуйте. Есть еще некие питания? Так, Дмитрий. Улічуючи, що ви кажете, що... Так, а такого питання? Да, бід, окей. Так, одразу було до одного, після я переформулював, як це до двох. Улічуючи, що ви кажете, що, ну, перше, отримується умовний оригінал, перетворається у чорновик, коли перетворається текст, то чи важно для вас тоді, з якої книжки буде переклад далі? Коли будуть перекладувати на яку-нибудь незнайому вам мову, чи є розниця, це буде з білоруських собак, чи з русських, коли улічують, що це книжки різні. Докладно те саме і у вас. Ну, для меня беспречно, что из российских. Я уже сказал, что это лепш написано, и я бы хотел, чтобы перекладчики все остальные кировались именно российским вариантом. Ну, гэтую кніжку, якая яшчэ не выйшла, яе ўжо мае моя нямецкая перакладчыца, якая перакладае толькі з беларускай прынцыпова. Мы з ёй разам размаўляем па-ангельску, бо ёй лягчэй так, з размоўнай моваю, але прынцыпова яна перакладае толькі з беларускай. Але я таксама смагу і дасылаць англамоўны варыянт, но толькі для аднаго, для таго, каб яна бачыла, дзе можна саступіцца. Так, але звычайна, ну, хто перакладае з беларускай за мяжой? Гэта вельмі у нас не шмат. Але выбару не шмат, так, выбару не шмат. І людзі, якія гэта могуць гэта рабіць з энтузіазмам, гэта не заўсёды людзі, якія насамрэч мусілі б гэта рабіць. Таму што гэта ж усё-такі гэта энтузіазм перакладаць і ўменне гэта рабіць, гэта розныя рэчы. Я еще Таму з якой додам, перакладуць. что, скажем, украинцы хочуць прынцыпова з беларускай Так. версіі перакладаць. Яны его просто расійскую ігнаруюць. Так. Пераканаць. Ці трэба. І, може би, давайте апошнє питання. Апошнє, самое важное питання. Вальжина, а книжка на белорусской выйдет в Беларуси? Ну так, канешне, выйдзе. Мы зробім Я для не ведаю гэтага яшчэ. ўсё магчымае. Не ведаю яшчэ калі. Але тут вельмі хутка кніжкі выходзяць. Тут же не будзе такое, што мы дамовімся і трэба будзе чакаць 2 гады. Я тут дамоўлюся, яна будзе праз месяц. Думаєш? Вельми оптимістично. Ну заўсёды вельмі хутка, таму... Ну что, тады, напэўна, будем завершаць. Я толькі хочу перад тым, як падзякаваць нашим гостям, сказаць, што кніжны сон Гоголя мае кнігі абедзвюх наших гостей, маю таксама. Да. Дякую, Юля, за цудоўнае пытанне. Абаіх, да. Дякую за цудоўнае пытанне. Дзякую вам за цудоўныя Юлія адказы. Тимофеева. Дзякуй, Вальжина Морт, Альберт Бахаревич, дзякуй вам. Thank you.